Вітаємо вас, наші поважані читачі і глядачі. У нас великі плани на наші книжні вистави. Ми, як завжди, рихтуємо бібліографічні матеріали, збираємо усі документи. І нам вельми хотілося б познайомити вас з найбільш цікавими з їх у таким не зовсім звичайним для нас форматі. З дня народження Гаврила Івановича Гарецького минуло 120 років. Геологія, географія, археологія, економіка, демографія, активна громадська діяльність. Це все сфери інтересів самого молодого академіка Академії наук БССР. Я ще про його кажуть, що він молодший брат Максима Гарецького, класика білоруської літератури. А що ще ми сьогодні можемо розповісти про цього чоловіка? І на що нам би хотілося звернути вашу увагу? Я трымаю ў руках маскоўска-беларускі слоўнік, які пабачыў свет у Вільні ў 1920 годзе. А яшчэ раней, у 1918 годзе, першае выданне гэтай кнігі выйшла ў Смаленску. Некалькі дзён таму, 10 красавіка 2020 года, мы адзначалі 120-гадовы юбілей з дня нараджэння аднаго з аўтараў гэтага слоўніка. Гаврилы Івановича Гарецкого. Тады, калі ён са сваім братам Максімам займаўся стварэннем гэтага выдання, яму было толькі 18 гадоў. З прадмовай да першага выдання. Прыраджоная пашана і любоў да роднае мовы, з якой як тых выдатных у славеснасці кніжнай старадаўніх беларусаў, так і цяпер нас, невялічкіх, Бог на свет пусціў, вымагала, каб кожная славечка хатняя усмакавалі, да і ўцямілі, як мае быць, і выпісалі бы на паперы дабрачынна. Гаврыла Гарэцкі ледзь не стаў акцёрам. Падчас вучобы ў Горках ён арганізаваў гурток «Беларуская секцыя вучняў горадскіх сельскагаспадарчых школ». У ім дзейнічалі некалькі аддзелаў. Малады Гарэцкі асабліва актыўнічаў у працы тэатральнага аддзела. У той час тэатр настолькі захапіў Гаврылу Гарэцкага, што ён пачаў нават схіляцца да таго, каб стаць акцёрам. На пастаноўкі прыходзілі больш за 500 чалавек. Аднойчы, пасля паказу п'есы «Галубка», да Гаврылы Гарэцкага падышоў аўтар. Уладзіславу Галубку спадабалася пастаноўка, і ён на памяць падараваў Гарэцкаму два свае фотаздымкі з надпісам «На памяць». Здарылася Гаврылу Гарэцкаму папрацаваць стэнаграфістам у горадскім выканкамі. Лютоўскую рэвалюцыю 17 года ён сустрэў у Горках і нават некалькі дзён стаяў на пасту міліцыянерам. Але неўзабаве заняткі адмянілі, бо ў горадзе запанаваў тыф. Студэнтаў адпусцілі дамоў. У роднай вёсцы Гаврыла Гарэцкі вывучыў курс стэнаграфіі, а пасля заканчэння іх некаторы час
працаваў стэнаграфістам у горадскім павятовым выканкамі. У канцы 1928 года дырэктара беларускага навукова-даследчага інстытута сельскай і лясной гаспадаркі Гаўрылу Івановіча Гарэцкага абралі правадзейным сябрам Беларускай акадэміі навук. Ён аказаўся самым маладым акадэмікам і заснавальнікам акадэміі. З тых часоў ніхто не пабіў гэты своеасаблівы рэкорд. Летам 1930-го Гарэцкага арыштоўваюць і асуджаюць да вышэйшай меры пакарання, якую змяняюць на 10 гадоў лагераў. У цягніку, па дарозе невядомае, ён чытае працы па геалогіі Беларусі Туткоўскага і Крапоткіна, нібыта прачувае, што ў далейшым жыцці ён будзе займацца чацвярцічнай інжынернай геалогіяй. Жыццё такіх людзей, як Гаўрыла Гарэцкі, заўсёды ахутана легендамі. Расказваюць, што калі беларускія кіраўнікі прывезлі прысуды па розных справах у Маскву і папрасілі змяніць меру пакарання, Сталін быццам пацікавіўся ўзростам асуджанага. Даведаўся, што Гарэцкаму толькі 30. Выкрасаў яго імя са спісу са словамі: «Яшчэ малады, няхай трошкі пажыве». Нават у часы ваеннага ліхалецця Гаўрыла Іванавіч займаўся навукай. У 1945-м у Інстытуце геалагічных навук Акадэміі навук СССР кандыдацкую дысертацыю камісія першапачаткова ацаніла як доктарскую, і толькі за фармальнасці яна была зацверджана як кандыдацкая. Праз год Гарэцкі паспяхова абараніў і доктарскую дысертацыю. У званні акадэміка Акадэміі навук БССР адноўлены ў верасні 1965 года, пасля таго, як пастановай Прэзідыума Верховнага Савета СССР з Гарэцкага была снята судзімасць. Ён быў рэабілітаваны і справа за адсутнасцю складу злачынства спынена. Літаратуразнаўцы у асобе Гаўрылы Гарэцкага прызнаюць аўтарытэтнага дасведчанага знаўцу спадчыны класіка беларускай літаратуры Максіма Гарэцкага, старэйшага брата Гаўрылы Івановича, і ў свой час часта звярталіся за дапамогай па тлумачэнні некаторых фактаў і падзей у жыцці Максіма Івановича. Гаўрылы і Максіма звязвалі не толькі братэрскія родныя сувязі, яны былі паплечнікамі і навуковай, літаратурнай, грамадскай дзейнасці. У іх і псеўданімы былі падобныя. У 1913-м Максім дэбютаваў пад псеўданімам Максім Беларус, а ў 1917-м Гаўрыла Гарэцкі, адзін з першых сваіх артыкулаў «Беларускае цячэнне і тоже беларусы», падпісаў як сын маці Беларусі. Паслядоўны прыхільнік палеаграфічнага напрамку ў геалогіі чацвярцёвага перыяду, Гаўрыла Гарэцкі стаў адным са стваральнікаў новай галіны геалагічнай навукі – палеапатамалогіі, вучэння аб старажытных рэках. Многія працы Гарэцкага былі адзначаны дзяржаўнай прэміяй СССР. Паводле сведчання спецыялістаў, ужо пры жыцці аўтара яны сталі класічнымі, па іх вучылася не адно пакаленне моладзі. Волат беларускай геалогіі – так з любоўю і павагай называлі Гаўрылу Івановича яго шматлікія вучні і паслядоўнікі. Па ініцыятыве Гаўрыла Івановича Гарэцкага і пры актыўнай падтрымцы прэзідэнта Акадэміі навук БССР Барысевіча было прынята рашэнне аб стварэнні музея валуноў пад адкрытым небам, які стане унікальным цэнтрам па захаванню і вывучэнню валуноў як сведкаў вялікіх мацерыковых зледзяненняў. Гаўрыла Іванавіч прыняў актыўны ўдзел у выбары экспазіцыйнай пляцоўкі, распрацоўцы сістэмы змяшчэння будучых калекцый, пошуках найбольш каштоўных у навуковых і эстэтычных адносінах валуноў.